5 тематычных экспозиций об'яднаў выставачны праект пад назвай «Зімовыя святы». Ён працуе ў Палацы культуры чыгуначнікаў у Гомелі. Свае работы дэкаратыўна-прыкладной творчасці прадставілі ўдзельніцы студыі «Кудзесніца» і мастачка Наталля Заўтрыкава. Гэта карціны, вышытыя крыжыкам, бісерам, а таксама атласнымі стужкамі. Фатографы клуба «Святло душы» прэзентавалі свой погляд на тэму «Зімовых святаў». Іх дапоўніла выстава старадаўніх навагодніх паштовак і цацак. Жамчужына выставачнага проекта – коллекция уникальных ветковских икон 18-19 стагоддзяў. Ну, ветковский музей, наверное, в Беларуси – это один из самых таких музеев, который имеет направленность старообрядчества и который хранит очень много-много старообрядческих икон. Была уже ветковская школа здесь, которые сегодня нигде не повторяются и которых сегодня, кроме ветковского музея, наверное, так где-то редко и встретишь.